яшчэ людзі жылі па лясах дрымучых, прыйшлі ў цяперашнія веткаўскія землі волаты, серык ды чэнчык. Волаты тыя былі росту ў касы сажень, у плячах аршыны з два, а голас мелі, як звон немалы. Бывала, калі свісне каторы, ды якое б дрэва не было вялікае, а зваліцца. У лясах жа нашых вадзіліся тады усякія звяры, мядзведзі, ваўкі, ласі, кабаны, лісіцы ды рысі. А ў рацэ жылі выдры, рыбы было, хоць апалонікам чэрпай. Волаты гаспадаркі ні з якой не трымалі, не было ў іх ні худобы, ні скацінкі свойскай, ні прыпасу, ні запасу. Карміліся тым, што лавілі па лясах звяроў ды ў водах рыбу. Вельмі ўпадабалі волаты мясціны нашы і задумалі тут пасяліцца. Занялі месца на ўзгорках на бесідзе рацэ і пачалі будаваць два гарадзішча. Інструменту іх амаль ніякага не было. Кажуць, што была на дваіх адна сякера і перакідвалі волаты гэтую сякеру з гарадзішча ў гарадзішча, бо не хацелі траціць часу на пераход. А калі трэба было на збудаванне бярвення, дык пойдзе каторы ў лес, вырве дрэва з каранём, ды так і валачэ на гарадзішча. А то камень прыйдзецца прыставіць, дык ён возьме яго, ды і шыбане за вярсту ці больш проста на гарадзішча. Бывала, кідалі такія вялікія каменні, што не даляталі да гарадзішча, таму ёсць мясціны зусім закіданыя каменнямі. Дзяды гаварылі, што пайшлі волаты адсюль, як толькі перавяліся ў лясах звяры, а ў бесідзе рыба паменшала. З таго часу гарадзішчы апусцелі і разбурыліся. А ў памяць аб волатах захаваліся назвы тых гор гарадзішчаў: Серыкава гара, у вёсцы Чамярня, ды Чэнчыкава гара, у вёсцы Вялікія Нямкі.